Вітаю! Сёння мы з вамі чытаем 31 санет Уільяма Шекспіра спачатку на ангельскай мове, потым на беларускай у перакладзе Владзіміра Дубоўка. Санет прыгожы, але трошачкі такі сумны, цікавы. Паехалі. The bosom is endeared with all hearts, which I by lacking have supposed dead. And there reigns love and all love's loving parts, and all those friends which I thought buried. How many a holy and obsequious tear has dear religious love stolen from mine eye, as interest of the dead, which now appear but things removed, that hidden in thee lie. Thou art the grave, where buried love doth live, hung with the trophies of my lovers gone, who all their parts of me to thee did give. The due of many now is thine alone. Their images I loved, I view in thee, and thou, all they, hast told the all of me. Пераклад Владзіміра Дубоўкі. А сэрцы тых, забраны што нябытам, я чую ў сэрцы і ў грудях тваіх, тваё аблічча дзіўнае спавіта святлом вачэй і водзеркамі іх. Я горка плакаў на магільных плітах па тых усіх, чый дзень дачасна згас. Цяпер яны прыйшлі ізноў, нібыта на час кароткі пакідалі нас. Як бы на схоў яны табой узяты, для сэрца мілыя, любімыя ўсе, і кожны з іх за мілавання варты майго кахання частачку нясе. Як адлюстровак мною ўсіх любімых, ты нада мной пануеш разам з імі.